Будучыня любой краіны павінна вызначацца ў кабінках для галасавання. Такое меркаванне выказаў кіраўнік рэгіёна Владзімир Каранік на дыялогавай пляцоўцы ў Гродзенскім медыцынскім універсітэце. Галоўнай для абмеркавання ў студэнцкім асяроддзі стала тэма выбарчая кампанія 2024. Як падкрэсліў старшыня аблвыканкама, гэта асабліва важна цяпер, калі былі прыняты змены і дапаўненні ў канстытуцыю. Многие вещи, наверное, не все задумывались, читая положение Конституции, о том, что там действительно заложены очень многие знаковые позиции. Во-первых, это декларируется сменяемость власти. То есть два срока не подряд, а в принципе всего лишь два срока. Это значит о том, что общество готово должно быть к тому, что электоральная кампания будет приводить после определенного периода к выбору нового руководителя, должны быть созданы все механизмы, которые обеспечат то, чтобы вот это избирательное право не давало сбоев. Для того, чтобы к власти приходили те люди, которые будут работать в интересах страны, в интересах ее граждан, в интересах будущего. Пытанні, якія абмяркоўваліся падчас дыялогавай пляцоўкі, былі розныя. Студэнтаў цікавіла не толькі электаральная кампанія, але і адлюстраванне падзей і фактаў у інфармацыйных рэсурсах, і не толькі. Дыялогі моладзі з прадстаўнікамі ўлады ўжо сталі традыцыйнымі. Як паказаў час, гэта ўдалая форма зносін, якая дазваляе задаць любое пытанне і атрымаць праўдзівы адказ. Для меня лично они очень долгожданные, потому что он человек очень открытый и честно отвечает абсолютно на любые вопросы и даже иногда и сам может задавать их студентам. Избирательная кампания, она действительно, это очень важное событие в жизни каждого белоруса, потому что наша демократическая страна, и мы вправе выбирать того, кто будет принимать важные решения. Она как раз важна для молодежи, потому что как раз за молодежью будущее нашей страны, как раз все делается для молодежи. Все направлено в нашем государстве для того, чтобы нам было намного удобнее и намного легче жить. И поэтому мы вправе выбирать то, что надо. Владимир Каранік у рамках дыялогавай пляцоўкі адзначыў і новыя магчымасці для моладзі ўдзельнічаць у палітычным жыцці краіны. Гэта не толькі, да прыкладу, стаць валанцёрам у рамках электаральнай кампаніі, але і паспрабаваць сябе ў ролі кандыдатаў. Як прагучала задача ўлады стварыць сістэму, якая дазволіць выхоўваць патэнцыйных маладых палітыкаў, набываць ім неабходныя кампетэнцыі і досвед.